Вядома, што падчас вандровак Петруся Броўку заўсёды чакала вельмі актыўная праграма. Яго запрашалі да наведвання літаратурных вечароў, канцэртаў, розных выстаў. Увогуле паэт любіў рэалістычнае мастацтва. Ён лічыў, што літаратура павінна адлюстроўваць жыццё, стварацца для народа і быць народу зразумелай. Аб гэтым ён выказваўся ў адным са сваіх артыкулаў пад назвай «У нас свая камуністычная Амерыка». На кантрасце з гэтым можна таксама зазначыць, што ён зусім не быў прыхільнікам абстракцыянізму. І тлумачыў ён сваю непрыхільнасць даволі проста. Калі абстракцыяністы звычайна казалі, што іх творы здольны зразумець толькі людзі, надзеленыя вышэйшым пачуццём густа, то паэту хацелася ў іх спытаць: чаму ж у жыцці вы аддаеце перавагу таму, што падабаецца ўсім? Чаму вы ясце хлеб, а не падабенства каменя, якое малюеце замест яго на сваіх творах? Чаму лічыце за лепшае нармальнае адзенне і абутак, а не тое, што паказваеце на сваіх карцінах? Бо ніводзін з вас не ходзіць у чаравіках, у якіх носы, напрыклад, у выглядзе калена самаварнай трубы. Петрусь Броўку успамінаў, што падчас адной са сваіх паездак за мяжу яму разам з сябрамі давялося наведаць выставу аднаго абстракцыяніста, якая займала цэлых 10 залаў. Мы ў 5 зайшлі на выставу ў самы ажыўлены час дня, і нікога, акрамя самога аўтара твораў, на ёй не знайшлі. Мастак, узрадаваны нашым прыходам, стараўся як мага больш паказаць нам. Ён шмат гаварыў і чакаў нашых водгукаў. Але што мы маглі яму сказаць, калі нічога не маглі зразумець у яго мастацтве? Бачылі мы і аўтапартрэт мастака. Знявешаная фігура з перакошаным тварам, дзе адна палова зялёная, другая чорная, а ў раскрытым жываце віднеўся чайнік. Гэта было не ў нашай краіне, і мы прамаўчалі, каб не пакрыўдзіць чалавека. Але так хацелася сказаць яму: няўжо вас такога кахае жонка?